першага круга прынес гледачам цэлы россып прыгожых дакладных стрэлаў. А БФФ ТВ фарміруе з іх традыцыйны чарт. На пятым радку Евген Шыкаўка, які сапраўдным інжынерам вычарціў ідэальную дыяганаль у браму барысаўскага батэ. Чацвёртае месца за зухаватым форвардам Цара БДУ Джасурбекам Яхшыбоевым, які быццам Бэтмен вярнуўся ў наш топ голам прыгажуном. Трэцяя пазіцыя адыходзіць Уладзіславу Васильеву з Руха, чый крэатыў дазволіў берасцейцам адсвяткаваць не толькі прыгожы, але і эфектны гол. Віцэ-чэмпіён тыдня Александр Макай з Іслачы, што ледзьве не парваў сетку брамы гарадзей стрэлам за межаў штрафной. Пераможца ж тыдня Александр Джигера са Смалявішаў, які прымусіў зайздросціць еўрапейскіх галеадораў сваім шыкоўным мячом.